самый веселый, самый цікавый і самый любимый добраранак! Прывітанне, сябры! Добрага ранку усім! Салют! Сёння будзе незвычайная праграма. І пачнем мы з таго, што будзем узгадваць любімых мультгерояў. Усе ж любяць мультики, правда? Пытайся! Я не ведаю ні аднаго хлопчыка, ні адной дзяўчынкі, хто б не любіў гэтыя вясёлыя гісторыі. Тады пачынаем наш мультпарад. Адгадайце, каго мы вам зараз пакажам. Я хмарка, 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 зусім я не мядзведь. Здаецца, дожджик пачынаецца. І як прыемна хмарцы на небе павісець. Здаецца, дожджик пачынаецца. Ай, ой, гэта няправільныя пчолы. І яны мусяць робяць няправільны мёд. Ну, угадалі, якія гэта героі? Правильно! Винни-Пух и Пятачок. Калі вы такія здагадлівыя, глядзіце наш другі загадкавы фрагмент. Калі браць толькі ў папугаях, то даўжыня удава будзе 38 папугаев і яшчэ одно маленькае крылышко. Ого! А калі ў мартышках? Калі вымяраць, будзе ўсяго 5 мартышак. 5! Здорово! А ў слонах, прабачце. А ў слонах 2 слона. Усяго 2? Прабачце. Ну як? Здагадаліся? Правильно! Гэта мультик 38 папугаяў. А зараз наступная загадачка. А вы былі калі-небудзь на Таіці? Я пытаюся, вы былі на Таіці ці не? Таіці, Таіці. Не патрэбны нам ніякія Таіці. Нас і тут нядрэнна кормяць. Свабоду папугаям! Свабоду папугаям! І гэта таксама было лёгка. Вяртанне блуднага папугая. Ну вы малайцы, сябры! Усе мультики ведаеце. І за гэта вам прыз. Таксама мультфільм. А я читала, что у Японии есть незвычайное свято – День кветок. Ух ты! А чым мы горшыя? Трэба і нам такое свято наладзіць. Сапраўды, нічым не горшыя. Глядзіце, які зараз фокус-покус будзе. 1, 2, 3, 4, 5. Да нас кветочки ляцяць. Вау! Ух ты! Колькі кветачак! Як здорово! Дякую, Лесик. Калі ласка. А як ты гэта зрабіў? Ну, фокуснікі сваіх сакрэтаў не выдаюць. Ну, добра, потым раскажаш. А зараз вось што. Я заўсёды хацела ведаць, чаму кветкі так прыемна пахнуць. Усё вельмі проста. Свой водар яны вылучаюць, каб прывабіць... Мяне і Настю, так? Не, дзяўчынкі, не вас. А каго? Насякомых. Мотыльков, пчел, чмялёў, мушак і жучкоў. Так, правильно, Настя. Але нашто яны кветкам? Я заўсёды лічыла, што насякомыя ім перашкаджаюць і ўвесь час праганяла. Кася, ты прогоняла насекомых? Ну так, толькі пчол і матылькоў не чапала. Пчол бы яны кусачыя і лепей іх не кранаць, а матылькоў бо прыгожыя нават пасуюць кветачкам. Ну ты даеш. А ты ведаеш, што кветкі толькі і мараць пра тое, каб да іх прылятала чым болей насякомых? Не, не ведаю. Няўжо гэта праўда? А чаму? Бо насякомыя іх апыляюць. Яны сваімі лапкамі пераносяць пылок з адных кветак на другія. І толькі тады ў раслін можа з'явіцца насенне, з якога вырастуць новыя расліны і кветкі. Толькі тады? Выходзіць, калі я праганяла жучкоў і мушак, гэта я перашкаджала ім, а не насякомыя. Выходзіць. І дарэмна ўсё гэта рабіла, старалася. Дарэмна, Касечка. Але ж я не ведала. Кветачкі! Прабачце мне. Касечка, не плач. Яны табе ўжо прабачылі. Правда?
Так, і цяпер, калі ты ведаеш, як трэба, а як не трэба рабіць, ты ж выправішся, праўда? Выпраўлюся, абяцаю. Вось і цудоўна. Ура! Касечка, а ты любіш вяночкі? Пытаюся, якая дзяўчынка не любіць вяночкаў. І я таксама вельмі люблю вяночкі. Лесік, а ты можаш яшчэ раз свой фокус-покус зрабіць? З задавальненнем. Фокус-покус. 1, 2, 3, 4, 5. Да вас вяночки ляцяць. Ух ты! Настя, ты такая прыгожая! І ты, Касечка, вельмі прыгожая. Дзякуй, Лесічак. Калі ласка. А мы табе за гэта таксама фокус. Які? Глядзі туды. Фокус, мультипокус! Лесік, а што ты ведаеш пра музей? Ну, шмат чаго. А што цябе цікавіць? Ну, напрыклад, калі яны з'явіліся? О, вельмі даўно. Болей за 2000 гадоў. Першы называўся музеён. У ім знаходзіліся не толькі залы для прагляду прадметаў мастацтва, але і навучальныя установы, бібліятэкі і нават жылыя пакоі для тых, хто хацеў там навучацца. Ага, значыць, спачатку музеі болей паходзілі на школы ды універсітэты? Так, але з часам яны сталі больш падобныя на звыклыя для нас музеі. І якія зараз бываюць музеі? Вельмі розныя. Ну, перш за ўсё мастацкія. Там можна ўбачыць карціны і скульптуры і іншыя творы. Так, я была ў мастацкім музеі не раз, і мне вельмі спадабалася. А яшчэ якія? Бываюць музеі гістарычныя. Амаль у кожным горадзе, напрыклад, ёсць краязнаўчы музей. Там можна пазнаёміцца з гісторыяй самого горада і яго наваколля. А палацы і замкі таксама могуць быць музеямі? Вядома, і там шмат цікавага можна ўбачыць. А зараз з'явілася многа зусім новых і незвычайных музеяў. Гэта ты пра што? Напрыклад, пра інтэрактыўныя музеі, дзе можна не проста глядзець на экспанаты, але і выпрабоўваць іх. Здорава! Хачу туды! Не спяшайся, даслухай. Прагрэс, Кася, пайшоў яшчэ далей. Пра віртуальныя музеі вы чулі? Я чула. А я не, раскажы. Ты надзяваеш спецыяльны шлем і аказваешся ў любым кутку зямлі і ў любым гістарычным часе. І нават сярод дыназаўраў можна апынуцца. Дзе заўгодна. А дыназаўры мяне пры гэтым не пакусаюць? Не, хоць яны і могуць выглядаць вельмі рэальна, але нічога табе не зробяць. Класна! І ў такі музей я таксама хочу! А давайте дамовімся разам у яго схадзіць. Клас, давайте! У які дакладна? У інтэрактыўны ці віртуальны. Ну, потым вырашым. Да дыназаўру я пакуль не вельмі гатовая. Ну, добра. Потым дык потым. А зараз што рабіць будзем? Зараз мульцік пачнецца. Вы ж хочаце яго паглядзець? Мы? Ну, на мульцік мы заўсёды згодныя. Так, Настя? Так. Глядзім. Ну што, у які музей мы сёння пойдзем? Мне вельмі падабаецца музей, дзе можна праводзіць розныя навуковыя вопыты. І мне. Інтэрактыўны называецца. Выдатна. Тады пасля абеду туды і адправімся. Клас! Ну а зараз час развітвацца. Да пабачэння, сябры! Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы з вами сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!